Назва дыктанта «Святло радзімы». Чытаю увесь тэкст цалкам. Наш родны беларускі край. Ён прыгожы заўсёды, у любую часіну года. І тады, калі светла і ўсхвалявана гамоняць маладым лісцем дрэвы, калі зялёны колер зямлі, аблашчанай ветрам, радуе вока бязмежнай прагай жыцця. І тады, калі ў кожнай красцы на лугах крапатліва працуюць пчолы, калі набіраюцца лета і моцы нівы, гадуючы каласы, калі кветкі, промні і птушыныя песні яднаюцца ў непаўторную мелодыю жыцця. І тады, калі прыкметна цішэе ў прасторах, калі на палях па-восеньску пахне свежай саломай і новым зернем, калі шамаціць пад нагамі апалае лісце і жоўты колер пануе ўсюды. І тады, калі зямля робіцца белай-белай, калі мяцеліцы спяшаюцца хутчэй укрыць ад марозаў кожны карэньчык, кожны парастак. У холад і ў спёку, у дождж і пасля дажджу, у дзень і ўночы, летам і зімой ён заўсёды прыгожы, наш родны, наш любы край. Назва дыктанта «Святло радзімы». У тэксце 6 абзацаў. Першы сказ запісваем з чырвонага радка. Наш родны беларускі край. Записываем. Наш родны беларускі край. Беларускі край. Правяраем. Наш родны беларускі край. Наступны сказ. Ён прыгожы заўсёды, у любую часіну года. Записываем. Ён прыгожы заўсёды. Ён прыгожы заўсёды. У любую часіну года. Правяраем. Ён прыгожы заўсёды, у любую часіну года. Наступны абзац записываем з чырвонага радка. І тады, калі светла і ўсхвалявана гамоняць маладым лісцем дрэвы. Записываем. І тады, калі светла і усхвалявана гамоняць маладым лісцем дрэвы. Маладым лісцем дрэвы. Правяраем. І тады, калі светла і ўсхвалявана гамоняць маладым лісцем дрэвы. Наступны сказ. Калі зялёны колер зямлі, аблашчанай ветрам, радуе вока бязмежнай прагай жыцця. Записываем. Калі зялёны колер зямлі аблашчанай ветрам ветром. Аблашчана ветрам, радуе вока бязмежнай прагай жыцця. Радуе вокам. Бязмежнай. Бязмежнай. Прагай. Жыцця. Прагай жыцця. Правяраем. Калі зялёны колер зямлі, аблашчанай ветрам, радуе вока бязмежнай прагай жыцця. Наступны абзац запісваем з чырвонага радка. І тады, калі ў кожнай красцы на лугах крапатліва працуюць пчолы. Записываем. І тады, калі у кожнай красцы на лугах кропотливо працуюць пчолы. Правяраем. І тады, калі ў кожнай красцы на лугах крапатліва працуюць пчолы. Наступны сказ. Калі набіраюцца лета і моцы нівы, гадуючы каласы. Записываем. Калі набіраюцца лето и моцы нивы. Гадуючы каласы. Проверяем. Калі набіраюцца лета і моцы нівы, гадуючы каласы. Наступны сказ. Калі кветкі, промні і птушыныя песні яднаюцца ў непаўторную мелодыю жыцця. Записываем. Калі кветкі, промні, і птушыныя песні, яднаюцца у непаўторную мелодыю жыцця. Непаўторную мелодыю жыцця. Непаўторную мелодыю жыцця. Правяраем. Калі кветкі, промні і птушыныя песні яднаюцца ў непаўторную мелодыю жыцця. Наступны абзац записываем з чырвонага радка. І тады, калі прыкметна цішэе ў прасторах. Записываем. І тады, калі прыкметна Цішэе у прасторах. У прасторах. Правяраем. І тады, калі прыкметна цішэе ў прасторах. Наступны сказ. Калі па палях па-восеньску пахне свежай саломай і новым зернем. Записываем. Калі на полях, па-восеньску пахне свежей соломой. Свежей соломой и новым зернем. И новым зернем. Проверяем. Калі на полях па-восеньску пахне свежай соломой и новым зернем. Наступны сказ. Калі шамаціць пад нагамі апалае лісце і жоўты колер пануе ўсюды. Записываем. Калі шамаціць, под ногами опалое листья и желтый колер пануе усюды. Пануе усюды. Проверяем. Калі шамаціць пад нагамі апалае лісце і жоўты колер пануе усюды. Наступны абзац записываем з чырвонага радка. І тады, калі зямля робіцца белай-белай. Записываем. І тады, калі зямля робіцца белай-белай. Робіцца белай-белай. Проверяем. І тады, калі зямля робіцца белай-белай. Наступны сказ. Калі мяцеліцы спяшаюцца хутчэй укрыць ад марозаў кожны карэньчык, кожны парастак. Записываем. Калі мяцеліцы спяшаюцца хутчэй укрыць ад марозаў кожны карэньчык. Укрыць ад марозаў кожны карэньчык. Карэньчык. Кожны парастак. Кожны парастак. Проверяем. Калі мяцеліцы спяшаюцца хутчэй укрыць ад марозаў кожны карэньчык. кожны парастак. Наступны абзац записываем з чырвонага радка. У холад і ў спёку, у дождж і пасля дажджу, удзень і ўночы, летам і зімой ён заўсёды прыгожы, наш родны, наш любы край. Записываем. У холад і у спёку, у дождж і пасля дажджу, удзень і ўночы, летом и зимой, ён заўсёды прыгожы. Прыгожы. Наш родны, наш любы край. Наш любы край. Правяраем. У холад і ў спёку, у дождж і пасля дажджу, удзень і ўночы, летам і зімой ён заўсёды прыгожы, наш родны, наш любы край. Назва дыктанта «Святло радзімы». Чытаю увесь тэкст цалкам. Наш родны беларускі край. Ён прыгожы заўсёды, у любую часіну года. І тады, калі светла і ўсхвалявана гамоняць маладым лісцем дрэвы, калі зялёны колер зямлі, аблашчанай ветрам, радуе вока бязмежнай прагай жыцця. І тады, калі ў кожнай красцы на лугах крапатліва працуюць пчолы, калі набіраюцца лета і моцы нівы, гадуючы каласы, калі кветкі, промні і птушыныя песні яднаюцца ў непаўторную мелодыю жыцця. І тады, калі прыкметна цішэе ў прасторах, калі на палях па-восеньску пахне свежай саломай і новым зернем, калі шамаціць пад нагамі апалае лісце і жоўты колер пануе ўсюды. І тады, калі зямля робіцца белай-белай, калі мяцеліцы спяшаюцца хутчэй укрыць ад марозаў кожны карэньчык, кожны парастак. У холад і ў спёку, у дождж і пасля дажджу, удзень і ўночы, летам і зімой ён заўсёды прыгожы, наш родны, наш любы край.